Что жрать будем? Гэта не калгаснік пытаецца ў свінняў, а кіраўнік Беларусі ў беларусаў. Імаверна, жрачка ўсё ж будзе. А вось ці будзе каму жраць? Каронавірус працягвае набіраць абароты. Але галоўны лекар Беларусі працягвае лекаваць беларусаў ад псіхозу. Ці не прасцей было б для грамадства, калі б галоўнага народнага лекара прызналі ўсё ж пацыентам? Тэмпературу па краіне змерыла Вольга Старасціна. Змаганне з каронавірусам пачалося. Беларусы ўзялі на грудь, як раіў ім Лукашенко. В день 40-50 грамм в пересчете на чистый спирт травить этот вирус. Іншыя ягоныя парады таксама прынялі блізка да сэрца. Не нейкім там халодным пэнзлем, а сакавітымі гарачымі грудзямі менская мастачка Надзея намалявала партрэт пітушчага Лукашэнкі, ды села з ім на трактар. Трактор вылечит всех. Каб усе гэтак слухаліся Лукашэнку, а то не, ходзяць і хварэюць. Чего ты ходишь по этой улице, а тем более работаешь? Ды так хварэюць, што дактароў на іх не стае. Сам Лукашенко собраўся стаць санітарам. Пойдем лечить людей. Только ты мне скажи, что я там должен делать. Я могу держать, носить, поднимать кого-то, а ты уже будешь там колоть. Ці ўсцешыліся беларусы новаму медычнаму таленту шматграннага Лукашэнкі? Попиариться. И только. Что может сделать больница? Медики оказывают помощь, а не наш президент. Какой он лекарь, какой он руководитель, какой он президент. Президент пошел бы и лечил, что знал. Какой он лекарь, ничего не робил. Его и особо не поддерживает, да? Но дело в том, что не надо все драматизировать, да? Он хочет как бы лучше, да? Надеюсь, до этого не дойдет, чтобы сам пошел в больницу и помогал нашим больным. А калі ўсё ж дойдзе, то ці хацелі б вы, каб сам Лукашенко вас лячыў ад коронавируса? Нет, конечно. Не спец, не инфекционист. А может, он таки специалист у нас, что знает медицину добро. Не придется ему лечить меня. Я уже в таком возрасте, что выберут помоложе, а меня уже оставят. Мы уже от него ничего не ждем. Он уже изжил себя. Ёсць яшчэ порах у парахаўніцах. Каб даказаць гэта, Лукашенко ладзіць парад. Усе масавыя імпрэзы ў сталіцы забаранілі, але параду на дзень перамогі быць, рэпетыцыям якога не перашкаджае нават моцны і працяглы кашаль вайскоўцаў. Во всем мире такое, у нас такое, поэтому или Лукашенко гений, или не гений. Я не советую никому сюда приходить. Да, людям брут. Нет коронавируса никакого. Кому настрой, який буде ходить на этот парад? Не хотим идти на 9 мая, чтобы тут столпотворения всякие будут, чтобы, может, не подхватить что-нибудь. Не нужно парад проводить, лучше бы маски купили или врачам помогли. Даже уже профессиональные военные так к этому относятся. Ну, как бы они не могут сказать прямо. Это опасно. Такое огромное количество. И люди туда, какие-то люди туда придут, потому что их заставят туда прийти. Не очень это хорошо проводить парады, ну, то есть массовые мероприятия такие, ну, в данный период. Психоз. Бо як можно бояться того, что нам не погрожая? Мы сейчас, это мои ощущения, мы находимся на пике. Прирост у нас наблюдается. Слава Богу, что не лавинообразный. Не ўсе маюць магчымасць лекавацца ў найлепшых дактароў ды ў клініках з найноўшым абсталяваннем. Той, каму гэта даступна і не думае пра коронавірус, а будуе планы на будучыню. Где мы с тобой построим такую ферму? Ну, не копия. Может, если это возможно, ты подумай меньше. Ты проконсультируешь. Хорошо. Обязательно в чистом поле, и чтобы был красивый вид, как у нас. Вот это то, что мне нужно. Да. Еще и красивее найдем. Вольга Старасціна, суб'ектыў, Белсат. А цяпер да сапраўды важных навінаў Беларусі ў Берасцейскай вобласці завяршаюць сяўбуль на даўгунца. Вось вы скажаце, што гэта не вельмі важная навіна, але ж калі не пасеем, што жраць будзем? А што ці рабіць пад канец лета? Вось у тым-то і справа. Як мне падаецца, на беларускім тэлебачанні навіны пра гэта павінныя гучаць вось так. В этом году сев льна в регионе начался несколько позже обычного. Помешало мартовское похолодание с ночными заморозками. Высокий темп работ позволил сократить это небольшое отставание по сравнению с прошлым годом. И сейчас мы идем в графике. Планируем к началу следующей недели завершить посевную. І гэта было б лепш за усялякія Галівуды, Марвелы, DC, ды
гэтую і іншую амерыканскую лухту. Вось яно, сапраўднае змаганне і сапраўдная перамога. А перамагаем у змаганні за ўраджай, пераможам і няшчасны гэты каронавірус. Прычым іншыя краіны ўжо пачалі браць з нас прыклад, і не толькі у трызненным уяўленні БТ, але і ў сапраўдным жыцці ў суседняй Літве. Тамтэйшыя беларусы, аказваецца, зацікавіліся рэкамендацыямі Лукашэнкі. Ганна Русінова. Но если уже придет такой момент, когда нам надо где-то тушить пожар, мы его будем тушить. И потом гораздо эффективнее, чем литовец Науседа, президент. Как вы боретесь с коронавирусом? Видите, как вот так вот эту маски нету, поэтому платочек одеваюсь. Выхожу только по надобности. Вот, сейчас вот в Норфу зайду, куплю что-нибудь покушать. Ну и так сижу дома, одна живу, поэтому приходится выходить. Ну, маску ношу, мою руки. Вообще, я уверен, что в Литве будет все в порядке. И тевтонцы терзали Литву, и русские оккупанты, но совсем справилась Литва и только окрепла. Победим эту заразу коронавирусную. Уживать? Не ведаю, водку. Водка. Гэта дапамагае? Я так думаю, калі вы жывяце на вёсцы ці дзесьці, так. Уксус в воду добавляю. Уксус, когда пол мою. Немножко дезинфицирую. Вчера лестницу вымыла с соленой водой. Тоже говорят, соль хорошо убивает эти все микробы. Ну и вот так вот. Мы, беларусы Літвы, ведаем, чаму Лукашенко кажа, што вірусу няма. Бо тады ўсе будуць хадзіць у масках. І як за ўсімі сачыць? Как казал кіраўнік Беларусі, только трактор можа ратаваць ад вірусаў. У Літве таксама вельмі распаўсюджваецца методы Лукашэнкі. Паўсюду шукаюць вірусы. У паветры, пад зямлёй, у небе. Где вирусы? Где вирусы? Где вирусы? І нават у вадзе. Няма вирусов. Видать, Лукашенко был прав. О! Даже рыбы в масках. Как вы с вирусом боретесь? Вот, так и воюю с вами, дымю, и все, давай еще вас подымю. У вас 100% не будет вирус нападать. Видите, как вы сразу дыма, и все, он проходит. Он очень боится этого приятного запаха. Пускай Лукашенко приезжает в Литву, мы его вылечим. Если будет болеть, ничего страшного. Видите, мы всех лечим, так его тоже вылечим. Всякие средства имеем. Все, вот, еще вот подымлю, чтобы все здоровые были. И все. Привет передай Лукашенко. Пускай приезжает, ждем его. Нарэшце ўсе сапраўдныя ідзейныя методыкі барацьбы з COVID-19 сабралі ў адну карцінку. Прыславутыя трактары, гарэлка, хакей ды сауна, гар ад вогнішча, масла ды козачкі. Ой, не хапае толькі лекара-санітара побач, які будзе насіць, трымаць, падымаць. Як пры такой вось колькасці сродкаў свет яшчэ не перамог гэтую заразу. Усё вакцыну некую чакаюць. Не трэба чакаць, трэба дзейнічаць і чэрпаць ад любой сітуацыі ўсё і адразу. Як гэта зрабіў берасцейскі клуб «Дынамо Берасця» на адным з кубкавых матчаў футбольных спаборніцтваў. Акрамя 8 сотень рэальных наведнікаў з'явіліся і віртуальныя ў выглядзе фантомных фанатаў Рэалаў, Аяксаў ды Ліверпуляў, якія зараз могуць гуляць бадай што толькі ў відэагульні. Але ж так хочацца на сапраўдны футбол. І калі не целам, то хаця б душой. Многія ўсё ж пабывалі на адзіным у Еўропе незакрытым футбольным першынстве. Твары тых, хто набыў квіткі, але на гульню і не збіраўся прыходзіць, наляпілі на манекены. Таму на стадыёне віртуальна прысутнічалі больш за 3 дзясяткі грамадзянаў Расіі, Ірану, Вялікай Брытаніі,
Велікабрытаніі, Аб'яднаных Арабскіх Эміратаў, Узбекістана ды іншых нашых сяброў. Набылі яны гэтае права па кошце цэлых 67 беларускіх рублёў. Вось цікава, як змяніліся б іхныя твары, калі б яны даведаліся, што квіткі на гэты матч каштавалі ўсяго ад 2,5 до 16 рублёў. Вось дзе пераплатачнікі. Ну, затое атрымаюць на свой хатні адрес у якасці сувеніру праграмку матчу. Да таго ж, частка сродкаў ад продажу квіткоў нібыта пойдзе на змаганне з каронавірусам у Беларусі. Верым, ахвотна верым. Верым, можам і пераможам. А вось ці можа спорт перамагчы рэгіянальных чыноўнікаў? У глыбокім будынак фізкультурна-аздараўленчага комплексу, так это называется, ФОК, по-беларуску, відаць, ФАК, ужо развальваецца. І Зміцер Лупач распавядзе, чаму так адбылося і што з гэтым рабіць. Чарговы ремонт гэтага будынка павінен быў скончыцца яшчэ ў мінулым месяцы. Але дату здачы аб'екта замазалі фарбай. Не паспяваюць. Глыбоцкі фізкультурна-аздараўленчы комплекс нейкі нешчаслівы. Цяжка ўжо падлічыць, колькі ён перажыў рамонту. Гледзячы на сучасны стан будынку, цяжка сказаць, наколькі тут дапаможа чарговы ремонт. Все стены, кроме вот этой стены, и то все стены абсолютно в трещинах, даже внутри. Ступеньки отошли от основных плит, плиты перекрытия тоже в трещинах, колонны в трещинах. Рабочыя рознымі спосабамі спрабуюць уратаваць будынак, сцягваюць расколіны, умацоўваюць падмуркі. Унутр будаўнікі не пускаюць, нельга паводле правілаў бяспекі. Але гледзячы на здымкі, якія паказаў нам Александр Шарабайка, знутры комплекс глядзіцца не лепш, а можа нават і горш. Можа атрымацца, як 6 гадоў таму ў Крычаўскай гімназіі. Тады, на шчасце, ніхто не пацярпеў. А вось так можа выглядаць будучы наведнік гэтага будынку ў глыбокім. Недзе ў 80-х гадах мінулага стагоддзя да гэтага будынку прыбудавалі лазню. Справа это добрая, але ў спартовага комплексу пачаліся праблемы. Могли бы, конечно, провести полный анализ почвы, геодезистов вызвать, проанализировать, какие здесь грунты, можно ли здесь вообще что-то к нему пристраивать. Я так думаю, что проблема только в этом. Невыверенное строительное отношение. То есть сделано все просто от балды. Нужно куда-то было потратить деньги, точнее списать на карманы якобы для строения. Што-што, а грошы асвойваць, а дакладней прысвойваць у нас умеюць. І калі сітуацыя ў краіне не зменіцца, то гэты будынак будзе карміць яшчэ не адно пакаленне чыноўнікаў. А ў сваіх адказах яны напішуць, што грошы выкарыстаныя мэтыва, да іх, як заўжды, не хапае. Александр Шарабайка ўжо не бачыць карысці ад перапіскі з чыноўнікамі. Думаю, тут все один с другим повязано, некому больше обратиться, а наши власти глубокие, я сомневаюсь, что чем-то будут индивидуально заниматься, например, этой стройкой. У них все будет все хорошо, так же, как, знаете, сделали наш городской стадион. Сначала построили, а потом забор снесло ветром. Вот так кто нас строит. Сапраўды, мінулым летам вецер паваліў плот на глыбоцкім стадыёне. Відаць, ненадзейна быў зроблены. У глыбоцкім райвыканкаме лічаць, што ўсё ідзе па плане. Просто журналісты звярнуліся не да тых людзей. Людей хороших слушали, а не тех, которые не знают и не аргументированно говорят, все идет по плану, все работы выполняют. Культура-здравительница, и никуда он не разваливается. Стройка есть стройка, и нам единственное, что в мире ситуация не помешала дальше нам работать. Сапраўды, у сувязі з пандэміяй сітуацыя няпростая, але, здаецца, шмат праблемаў у будучым можна будзе спісаць на гэты каронавірус. Нават тых, да якіх яны не датычны. Скарочана, гэты будынак называецца ФОК – фізкультурна-аздаравічельны комплекс. Па-беларуску гэты скарот будзе як ФАК. Падобна, што некаторыя чыноўнікі разумеюць яго па-ангельску і рыхтуюць такі падарунак глыбоцкім аматарам спорту. Дай Божа, каб мы памыліліся. Зміцер Лупач, суб'ектыў Белсат. А на сёння гэта ўсё, да сустрэчы ў наступных эфірах Белсату.